Евангелле паводле Яна. Езус зноў з'явіўся вучням сваім каля Тыберыяцкага мора, а з'явіўся так. Былі разам Сымон Пётр, Тамаш, званы Блізня, Натанаэль з Каны Галілейскай, сыны Забэдэя і двое іншых з вучняў ягоных. Сымон Пётр сказаў ім: « Іду лавіць рыбу. Яны адказалі яму: « І мы пойдзем з табою. Пайшлі і селі ў човен, але ў тую ноч нічога не злавілі. Калі ўжо развіднела, Езус стаяў на беразе. Але вучні не ведалі, што гэта быў Езус. Сказаў ім Езус: « Дзеці, ці маеце што з'есці? Яны адказалі яму: « Не. А ён сказаў ім: « Закіньце сетку з правага боку чоўна і знойдзеце. Яны закінулі і не маглі ўжо выцягнуць яе з-за мноства рыбы. Тады вучань, якога любіў Езус, сказаў Пятру: « Гэта Пан. Калі Сымон Пётр пачуў, што гэта Пан, падперазаўся вопраткай, бо быў голы, і кінуўся ў мора, а іншыя вучні прыплылі на чоўне, бо недалёка былі ад берага, локцяў каля 200, цягнучы сетку з рыбай. Калі ж выйшлі на бераг, убачылі распаленае вогнішча, а на ім пакладзеную рыбу і хлеб. Езус сказаў ім: « Прынясіце рыбы, што цяпер налавілі. Пайшоў Сымон Пётр і выцягнуў на бераг сетку, поўную вялікіх рыб, якіх было 153. І хоць іх было столькі, сетка не парвалася. Сказаў ім Езус: « Хадзіце ж, снедайце. Ніхто з вучняў не адважыўся спытацца ў яго: « Хто ты? » Бо ведалі, што гэта Пан. Езус падышоў, узяў хлеб і падаў ім. І таксама рыбу. Гэта ўжо трэці раз з'явіўся Езус вучням пасля свайго ўваскрасення.